Паясы обі. Надзвычай важны элемент японскага строю, бо пояс утрымлівае ўсе элементы адзення разам. І вось у нашым выпадку гэта самыя фармальныя, вялікія каляровыя паясы мару обі. Па памерах яны падобныя на слуцкія, але жаночыя і носяцца зусім інакш. Шчыльна намотваюцца на цела на ўзроўні жывата, а ў маладой дзяўчыны нават яшчэ вышэй пад паху. Адзін з іх упрыгожаны вазамі, уже ведаем, што гэта значыць, а другі багатым сімвалічным дэкорам, з якога мне асабліва падабаецца напаўраскрыты веер. Менавіта напаўраскрыты. Гэта важна. Напаўраскрыты веер, ён можа раскрыцца яшчэ шырэй, а гэта значыцца, ваш жыццёвы шлях будзе пашырацца. Цалкам раскрыты веер можа толькі закрывацца ці парвецца, калі будзеце занадта упарціцца. І менавіта вось гэты сімвал для мяне ці не улюбёнейшы прыклад таго, наколькі паэтычна і ці не да маніякальнасці распрацавана ў японцаў сімволіка.